Малітвы за мір скончыліся, можна зноўку брацца за д'ябальскія гульні. Расійска-лукашэнкавыя вучэнні па прымяненні ядравай зброі пачаліся ў Беларусі. Таксічна і небяспечна Літва разважае над забаронай аўтобусных злучэнняў з Беларусю. І новыя тарыфы ЖКГ ужо ад чэрвеня. Панядзелак 18 траўня, 19 гадзіна, аб'ектыў, я Валерий Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Чырвоная кнопка пад чужой рукой у Беларусі пачалася раптоўная, як назвала яе Мінабароны, трэніроўка па прымяненні ядравай зброі і ядравага забеспячэння. Задзейнічаныя авіяцыя і ракетныя войскі. У афіцыйным паведамленні наўпроста гавораць пра адпрацоўванне баявога прымянення ядравых узбраенняў. Падрабязней Зміцер Смак. Красиво, правда? Ледзь тысячы пратэстантаў скончылі малітву за мір на Чыжоўка-арэне, як на арэну інфармацыйную выйшлі беларускія вайскоўцы. Дакладней будзе сказаць, выехалі на шасі менскага заводу колавых цягачоў, бо менавіта на іх базуюцца расійскія іскандэры з ядравой зброяй. Ва ўзаемадзеянні з расійскім бокам плануецца адпрацаваць пытанне дастаўкі ядравых боепрыпасаў і рыхтаванне іх да ўжывання. Галоўная мэта, паводле словаў беларускіх вайскоўцаў, падрыхтавацца да запуску ядравых ракетаў з усіх раёнаў Беларусі. Але, як сцвярджаюць эксперты, расіяне не давераць беларусам нават падаваць снарады. Белорусских военных такого опыта, такого экспириенса нету, поэтому им точно не доверяют вот эти все вот тонкие моменты. Они находятся исключительно, белорусские военные, во внешнем контуре, внешний периметр. Охрана подъездных путей, перемещение техники, которая обслуживает это ядерное оружие, но ни в коем образом на кухню их не пускают. То есть можно сидеть в зале, как говорят, в ресторане, да, но на кухню подходить, готовить нельзя. Про тое, што Масква не перадае беларусам ядравую зброю, а беспасрэдна выкарыстоўвае беларускую тэрыторыю, раней казаў асабіста Владзімір Пуцін. Для Крамля ж няма сэнсу трымаць ядравыя ракеты ў блізкасці ад зоны баявых дзеянняў, дзе можна трапіць пад удар праціўніка. Так раней зазначаў у сваім артыкуле, апублікаваным у сацыяльных сетках, былы палітвязень-вайсковец ракетчык Мікалай Статкевіч. Кремль падрыхтаваў зброю для прэвентыўнага ядравага удару па Еўропе. Масква не спадзяецца, што адветкі ўдасца пазбегнуць, таму вырашыла прадставіць пад гэты удар іншую фармальна яшчэ незалежную краіну. Пасля маштабнай атакі на Маскву, калі украінскія дроны на выходных літаральна растрыбушылі супрацьпаветраную абарону расійскай сталіцы, мясцовыя прапагандысты загаварылі менавіта пра ядравы адказ. Ну вот есть у нас эти мощные бомбы. И что? На гэтым фоне гучаць і заявы Украіны, што Масква хоча ўцягнуць Беларусь у баявыя дзеянні. Усе абвінавачанні Кремль, як заўжды, адмаўляе. Беларусь, да, это наш союзник. Мы имеем союзное государство с Беларусью, но это суверенное государство. Вот. Поэтому подобные заявления не что иное, как попытка такого дальнейшего подстрекательства в плане продолжения войны и нагнетания напряженности. Але ж украінцы кажуць, што вайна на тэрыторыі Беларусі – гэта страшны сон самого Лукашенко. Лукашенко не идиот, повторяю, хотя подонок. Он не сделает, я считаю, так, как Путин, потому что он элементарно понимает, что если только он сейчас по отношению к Украине произведет какие-то недружественные действия, не будет ни его лично, ни НПЗ, ни военных частей, ни складов, ни черта. Але ці спытаюць Лукашенку расейцы? Я не бачу загрози в мобілізації навіть. Я не бачу пагрозы ў мабілізацыі беларускай арміі, але Лукашенку могуць выкарыстаць як геапалітычны манекен, з-за спіны якога можна выстраліць. Украінскі бок неаднаразова папярэджваў Менск пра расійскія дроны, якімі кіруюць з беларускай тэрыторыі. І вось новае паведамленне пра заход шахедаў праз Беларусь. Адлегласць да межаў Расійскай Федэрацыі ад БПЛА складае каля 500 кіламетраў. Такім чынам беспасярэдні канал кіравання немагчымы. Дапускаю паўторную працу пункту радыёкіравання шахедаў з тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, але ўжо на вялікай глыбіні. Выданне «Флагшток» паведаміла, што праз шахеды ў гомельскім аэрапорце нават не здолеў прызямліцца пасажырскі самалёт. Яго перанакіравалі ў Менск. Зміцер Смак, Белсат.
Лукашенко пракаментаваў украінскія ўдары па расійскіх НПЗ ды прапанаваў Расіі дапамогу з перапрацоўкаю нафты. Пра гэта ён заявіў на сустрэчы з губернатарам Свердлоўскай вобласці РФ Денисом Паслером. Сегодня бешенства хватает со стороны наших противников, которые приводят в ненормальное состояние нефтеперерабатывающие предприятия. Мы имеем 2 модернизированных завода. Посол это хорошо знает. Паводле Лукашэнкі беларускія нафтаперапрацоўчыя заводы гатовыя падставіць плячо расейцам. Пакуль жа, згодна са статыстыкаю, у красавіку імпарт беларускага дызельнага паліва ў Расію скараціўся на 47%. Сярод іншага, Лукашенко заявіў пра гатовасць павялічыць пастаўкі ў Расію угнаенняў, станкоў і мікраэлектронікі. Паводле ацэнак экспертаў, у выніку ўдараў украінскіх беспілотнікаў расійская нафтаперапрацоўка знізілася на 23%, а вытворчасць бензіну на 16%. Уначы Расія масава біла па Дняпры і Адэсе. У Дняпры ў выніку дронавай атакі, удараў ракетамі, авіябомбамі і артылерыяй пацярпелі не менш як 26 чалавек. Сярод іх 2-гадовая дзяўчынка і 10-гадовы хлопчык. Гарэў жылы шматпавярховы дом і склад з піратэхнікай. Адэсу таксама атакавалі беспілотнікамі. У выніку пашкоджаныя жылыя дамы, ёсць параненыя, у тым ліку 11-гадовае дзіця. Тым часам напярэдадні Масква і Падмаскоўе зазналі адну з найбуйнейшых украінскіх атак з пачатку поўнамаштабнай вайны. Паводле расійскіх уладаў, за ноч каля сталіцы збілі больш за 120 беспілотнікаў, а па ўсёй Расіі больш за 500. Пашкоджаныя аб'екты нафтавай інфраструктуры, вайскова-прамысловага комплексу, жылыя дамы і адміністрацыйныя будынкі. 4 чалавекі загінулі, дзесяткі параненыя. Украінскі бок называе гэтую атаку адплатаю за расійскі ўдар па Кіеве 14 траўня, у выніку якога загінулі 24 асобы, сярод іх 3 дзяцей. Адлегласць да цэляў гэтым разам склала больш за 500 кіламетраў. Гэта істотна, бо Маскоўская вобласць найбольш насычаная расійскімі сродкамі супрацьпаветранай абароны. Яны найбольш абараняюць свой раён улады, але ўкраінскія дальнабойныя крокі ўжо пераадольваюць гэта. Пасажырскія аўтобусы паміж Беларусю і еўразвязам могуць адмяніць. У Літве разглядаюць магчымасць цалкам забараніць гэткія транспартавыя злучэнні з нашай краінаю. Еўрапейскія палітыкі і спецслужбы папярэджваюць, паездкі ў Беларусь зрабіліся занадта рызыкоўныя. Тыму працягне Ірына Дарафейчук. Непакой за бяспеку грамадзянаў. Улады Літвы ўсё часцей агучваюць прапановы абмежаваць рэгулярнае аўтобуснае злучэнне з Беларуссю. Заявы гучаць на фоне пастановы Латвіі, дзе цяпер абмяркоўваецца праект поўнай забароны аўтобусных паездак у Беларусь і Расію. Калі Латвія ўзмоцніць абмежаванні, а Літване, мы можам зрабіцца слабым звяном. Пры гэтым міністр транспарту Літвы Еўгеніюс Сабоціс пакуль не бачыць неабходнасці ў поўнай забароне аўтобусных злучэнняў. Паводле яго, колькасць маршрутаў паміж Літвою і Беларуссю ўжо скарацілі амаль удвая, і гэтага дастаткова для кантролю сітуацыі. Пакуль адпаведныя службы не рэкамендуюць іншых захадаў, мы не бачым прычынаў абмяжоўваць свабоду перамяшчэння людзей. Цяпер з Вільні ў Менск штодня едзе не менш за 12 аўтобусаў. Адмена ж аўтобуснага руху мацней ударыць па беларусах, чым па замежніках, падкрэслівае палітолог Вадзім Мажэйка. Магчымасці для беларусаў, магчымасці так часцей бываць у Еўропе, больш падарожнічаць. Гэта тое, што спрыяе у тым ліку прасоўванню ў Беларусі еўрапейскай перспектывы, дэмакраты і вось такія чалавечыя кантакты маюць быць асновай, калі для іх паляпшэння спатрэбяцца нейкія палітычныя ўгоды, гэта можа так мець нейкі сэнс. Паводле беларускага памежнага камітэту, колькасць літоўцаў, што наведалі Беларусь з красавіка 2022 года, калі быў абвешчаны бязвіз, набліжаецца да 700 000 чалавек. І гэта больш за палову замежнікаў, што прыехалі за гэты час у Беларусь без візаў. Суседнія ж з Беларуссю краіны неаднаразова папярэджвалі сваіх грамадзянаў пра небяспеку паездак у Беларусь, бо лукашэнкаўскі рэжым можа затрымліваць, вербаваць і выкарыстоўваць замежнікаў у прапагандысцкіх мэтах. Дзяржаўныя медыі сапраўды паведамляюць пра шпіёнаў рэгулярна. На мінулым тыдні тэлеканал ОНТ паказаў фільм пра затрыманне літоўскага грамадзяніна Міраслава Сатроцкіса, якога ўжо асудзілі за шпіянаж на карысць Літвы.
Комитет государственной безопасности, Главное управление контрразведки. Вы задержаны. Машину его. Не спыняюцца і гібрыдныя атакі з боку лукашэнкаўскага рэжыму. За 4 месяцы сёлета толькі ў Літву спрабавалі нелегальна трапіць больш за 600 чалавек. Днямі міністр замежных справаў Літвы Кястудзіс Будрыс паведамляў таксама пра ціск на краіну з боку Злучаных Штатаў у справе транзіту беларускіх калійных угнаенняў. У гэтых умовах, канешне, абодва бакі зацікаўленыя падвысіць стаўкі перад тым, калі некая угода адбудзецца. Але стаўкі могуць падвышацца, як мы бачым, вельмі доўга, без аніякага фактычнага пацяплення. Але разам з тым мы бачым абсалютна такі ясны позірк з Вільні, што Лукашенко быў, ёсць і будзе для Літвы праблемай і ніколі не будзе надзейным бяспечным суседам, што б ён не абяцаў. Сёння ж Літва перадала ў міжнародную арганізацыю грамадзянскай авіяцыі дадатковыя матэрыялы з доказамі інцыдэнтаў, што выклікалі метэазонды з кантрабандаю з Беларусі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Міжнародная федэрацыя гімнастыкі зняла ўсе абмежаванні з беларускіх і расійскіх спартоўцаў. Цяпер яны маюць магчымасць браць удзел у міжнародных спаборніцтвах пад афіцыйнымі сцягамі і гімнамі. Пастанова датычыць прадстаўнікоў 5 дысцыплінаў: спартовай і мастацкай гімнастыкі, скачкоў на батуце, спартовай акрабатыкі і спартовай аэробікі. Бан на ўдзел беларускіх і расійскіх гімнастаў дзеяў з лютага 2022 года, з пачатку поўнамаштабнага расійскага ўварвання ва ўкраіну, здзейсненага ў тым ліку з беларускай тэрыторыі. 7 траўня Міжнародны алімпійскі камітэт скасаваў санкцыі датычна беларускіх спартоўцаў, ды рэкамендаваў міжнародным федэрацыям без абмежаванняў дапусціць тых да спаборніцтваў. Беларуская эканоміка балансуе паміж слабым ростам і стагнацыяй. У студзені-красавіку сёлета ВУП вырас толькі на 0,2% в адносінах да аналагічнага перыяду летась. Гэткі непрыкметны рост пасля пэўнага падзення па выніках за сакавік. Асноўны рост больш за 34,5 мільярды рублёў дае рознічны гандаль. Па выніках квартала тавараабарот вырас больш, чым на 6%. Таксама пэўны плюс паказвае сельская гаспадарка. Разам з тым скараціліся прамысловая вытворчасць і гуртавы гандаль, а ўвод у эксплуатацыю новага жылля абваліўся больш, чым на чвэрць. Пайшла ўніз і прадукцыйнасць працы. Інфляцыя ж у красавіку склала амаль 5,5% у гадавым выражэнні. Асабліва хутка даражэюць паслугі. Аналітыкі звязваюць гэта з павышэннем тарыфаў ЖКГ і чакаюць новага падаражэння ўжо ў чэрвені. Такое плавное увеличение ВВП, очень плавное, оно продолжится, по крайней мере, в перспективе нескольких ближайших месяцев. И этому, безусловно, будет способствовать улучшение ситуации в промышленности. Плюс, опять-таки, государство продолжает политику стимулирования инвестиций. У Беларусі падрыхтавалі праект новага закону аб сялянскіх фермерскіх гаспадарках. Да сёння ён праходзіў грамадскае абмеркаванне. Паводле законапраекту сялянскія фермерскія гаспадаркі змогуць браць удзел у фармаванні стабілізацыйных фондаў для дзяржаўных патрэбаў. А яшчэ перадаваць сваю непрададзеную прадукцыю ў выглядзе дапамогі юрыдычным і фізычным асобам, браць удзел у праектах дзяржаўна-прыватнага партнерства і ўваходзіць у холдынгі. Асобная ўвага надаецца ўдзелу фермераў у фармаванні стаб-фондаў бульбы і пладова-агароднінай прадукцыі. Для гэтага райвыканкамам хочуць надаць права падпісваць з гаспадаркамі адмысловыя дамовы на вытворчасць сельскай прадукцыі. Вот этот указ связан с чем? Получили по шапке чиновники. Беларусь без картошки остались. Ну, это ж, действительно, это позор, что белорусы остались без картофеля, без бульбы своей. Начали думать, решать, как, что делать. Вот сейчас фермерские хозяйства как бы приравнять к колхозам, госзакупки и прочее. Кто мешал раньше это делать? Ну а ў Гомлі чарговы інцыдэнт з нападам бяздомных сабакаў. Гэтым разам зноўку пацярпела непаўнагадовае дзіця. Старшыня мясцовага гарвыканкаму заявіў, што ў звязку са складанай сітуацыяй у горадзе прымуць жорсткія захады ў адлове бездаглядных жывёлінаў. Вядома, што камунальныя службы сфармавалі дадатковыя групы для гэтага самага адлову.
Таксама ў Гомлі адкрылася гарачая лінія, куды жыхары могуць паведамляць пра зграі бадзяжных сабакаў. Улады нагадалі ўладальнікам хатніх жывёлінаў пра неабходнасць выкарыстоўваць наморднікі і павадкі ў грамадскіх месцах, а таксама заклікалі не падкормліваць бяздомных жывёлінаў. Раней, 8 траўня, бяздомныя сабакі напалі на 11гадовую дзяўчынку, якую ў выніку шпіталізавалі. Тым часам берасцейцы ў тык-току горача абмяркоўваюць чарговую праяву расеізацыі. Беларускамоўныя назвы прыпынкаў на тралейбусных табло змянілі на надпісы па-расейску. Пры гэтым адкрыта пра расейскіх актывістаў улады таксама працягваюць стрымліваць. Пра што ж кажа гэтае дзіўнае балансаванне, распавядзе Марыя Сысой. Троллейбусный парк «Верните табло» на белорусской мове. Відэа з такой назвой цяпер самае папулярнае ў тык-ток-аккаунте пра публічны транспорт Берасця. Болей за 86 тысяч праглядаў і пад 150 кантрасных каментароў. Нехта піша, навошта вяртаць ці якая розніца. Большасць каментатараў з імі спрачаюцца. А іншыя дзеляцца, што ў Менску на транспартавых табло 2 мовы, а ў Магілёве і Гомлі ўсё па-беларуску. Адбываецца паступовая дэнацыяналізацыя, калі фактычна адмяняецца ўсё беларускае, так ці інакш. Цяпер гэта дакацілася да таго, што даўно марылі прарасійскія актывісты, каб памяняць яшчэ і візуальныя элементы, напрыклад, шыльды з назвамі вуліц, альбо абвесткі ў гарадскім транспарце. Пакуль жа з аднаго боку беларусы заўважаюць паўзучую русіфікацыю, з другога радыкальна прарасійскіх актывістаў у Беларусі працягваюць трымаць пад кантролем. Гэтак грамадзяніна Беларусі Міхаіла Юспу, паплечніка скандальна вядомай Вольгі Бондаравай, двойчы за сёлета сілавікі клікалі на размову. Маўляў, ён працуе на раскол у саюзнай дзяржаве. У сваім тэлеграм-канале на 746 падпісантаў Юспа часта выступае супраць беларускай мовы і культуры. Напрыклад, яму не падабаецца адсутнасць расійскай у абвестках метро. Осторожно, двери зачиняются. Яны з'яўляюцца агентамі ўплыву Расіі. І рэжым гэта таксама разумее, і таму, калі спачатку досыць так ухвальна ставіўся да іх дзейнасці, паколькі яны дапамагалі змагацца з беларускімі нацыяналістамі, то цяпер яны ўсё больш разумеюць, што такая дзейнасць прарасійскіх актывістаў гэта фактычна дапамога таму, каб у Беларусі адбыўся варыянт мягкай ці не мягкай анексіі. Юспа таксічны нават для прапагандыстаў Лукашэнкі, але не з прычыны ягонай нянавісці да ўсяго беларускага, а таму, што крытыкуе стасункі Лукашэнкі з ЗША і абвінавачвае беларусаў у недастатковай адданасці СССР і Расіі. Марыя Сысой, Белсат. У Беларусі пачаліся планавыя адключэнні гарачай вады. Адпаведную інфармацыю размясцілі Менская энерга і Менск камунал тепласетка. На сайтах гэтых арганізацый можна спраўдзіць графік адключэння менавіта пад вашым адрасам. Адключаць гарачую ваду пачалі і ў рэгіёнах. Чыноўнікі абяцаюць, што максімальна скароцяць спыненне падачы гарачай вады. Маўляў, у выпадку паспяховых выпрабаванняў трубаправодаў, цеплавых сетак і адсутнасці дэфектаў тэрмін адключэння не будзе перавышаць 13 сотняў. Адметна, што незважаючы на штогадовыя прафілактычныя захады ўзімку па ўсёй краіне адбываліся масавыя прарывы трубаў і цеплатрасаў. Ну а травень працягвае выпрабоўваць беларусаў нестабільным надвор'ем. На заўтра Белгідрамет абвесціў жоўты ўзровень небяспекі праз высокую тэмпературу да плюс 30. Але разам са спёкай у шмат якіх раёнах гэтымі ж днямі чакаем і навальніцаў, а на поўначы краіны нават магчымы тарнада. Паводле польскага праекту прагнозаў небяспечных з'яваў надвор'я, Астарб верагоднасць убачыць сёння смерч 5%. З 18 до 21 траўня абяцаюць навальніцы, моцныя дажджы і шквалісты вецер, асабліва ў паўночных і цэнтральных раёнах Беларусі. Што да тэмпературы паветра найбліжэйшымі днямі, то чакаем моцных кантрастаў ад плюс 16 на паўночным захадзе да плюс 30 градусаў на ўсходзе краіны. Парушэнне тэхналогіі ўтрымання цялятаў, а таксама захоўвання кармоў. Прадстаўнікі КДК выявілі шматлікія хібы ў працы гаспадарак гарадзеншчыны.
Цяляты не мелі харчавання і вады, подсцілкі своечасова не замяняліся, некаторыя фермы не былі чышчаныя ад гною. На дадатак жывёл утрымалі ва ўмовах, якія маглі прывесці да распаўсюду хваробаў. Тым часам кіраўнік вобласці Юрый Караеў таксама наведаў ферму. Праўда, парушэнняў там не знайшоў. У сацыяльных сетках чыноўніка з'явілася відэа таго, як яго сустракалі працаўнікі малочна-таварнага комплексу «Забулле», што ў Слонімскім раёне. Адметна, што песні лукашэнкаўскаму прызначэнцу спявалі працоўныя мігранты з Непалу. Sundara Santa Vishal, Sundara Santa Vishal, Gandaki Kosi Karnali, Mechira Mahakali, Visto Jagata Bailamcha, Nepali ho Nepali. Кіраўнік Градзеншчыны, здаецца, застаўся задаволеным. Тым часам у каментарах карыстальнікі выказваюць здзіўленне з нагоды з'яўлення на беларускай ферме непальскіх працаўнікоў. Ян Федарович, Белсат. У аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навіна ў нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Ну, інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем сёння разам з Юліяй Лабановай. Што ж, вітаю чароўныя Валеры, вітаю спадарства. Вучэнне з ядавай зброі – гэта рэальнае рыхтаванне да эскалацыі ці спроба напужаць Кіеў? Як і чаму беларуская прапаганда рэагуе на заяву Владзіміра Зеленскага пра ўцягванне Лукашэнкі ў вайну? А таксама вынікі візіту Фрэнкліна Грэема ў Беларусь абмяркуем з палітычным аналітыкам Александрам Фрыдманам. Не пераключайцеся. Ну і спадарства, што зашкальваць у нас будзе сёння чароўнасць, улічваючы, што і чароўная Юлія Лабанова вядзе студыю. Ну і таксама чакаем чароўнага ўдзелу ў нашай апытанцы і вас. Што ж, спадарства студыя Белсат, Валера Руселік. І чароўная Юлія Лабанова. Як звычайна, распачынаем з пытання для нашых гледачоў. Сёння мы падрыхтавалі для вас апытанка, якая датычыць, власна, вынікаў візіту ў Беларусь духоўнага дарадцы Трампа Фрэнкліна Грэема. Пытаемся мы у вас наступнае. Ну, пытаемся, уласна, я пакуль што не знайшоў на стрым-трансляцыі апытанкі. Калі яна ёсць, там галасуйце, калі няма, то пішыце ў каментарах. У нас такое пытанне: малітва за Лукашэнку і Пуціна. Вось што гэта такое было? Ёсць тры варыянты адказу. Гэта, ну, такі хрысціянскі ўчынак, там трэба маліцца за ўладу, вось гэта ўсё. Другі варыянт – гэта ганьбішча. Вось. І трэці варыянт, што мне ўсё роўна. Калі ласка, галасуйце, выказвайцеся. Нам не ўсё роўна, што вы пра ўсё гэта думаеце. Ну і пра ўсё па парадку. Пачнем усё ж такі з вучэнняў з тактычнай ядравай зброі, якія пачаліся у Беларусі. Адпаведную інфармацыю сёння распаўсюдзіла Міністэрства абароны нашай дзяржавы. Браць удзел у вучэннях будуць расійскія вайскоўцы. Што вядома пра раптоўнае трэнаванне у нашым матэрыяле? Планавая і не скіраваная супраць трэціх краінаў. Менавіта так апісала Міністэрства абароны Беларусі вучэнні з ядравай зброяй, што пачаліся ў нашай краіне сёння. Ладзяцца яны пад кіраўніцтвам начальніка генеральнага штабу Паўла Муравейкі. Мэтаю называюць правяранне гатовасці вайскоўцаў да выкарыстання такой зброі з непадрыхтаваных раёнаў. То бок вучэнні пройдуць па ўсёй тэрыторыі краіны. Асаблівую ўвагу нададуць пытанням скрытасці, прымянення, перамяшчэння на вялікія адлегласці. Абяцаюць задзейнічаць ракетныя часці і авіацыю. Далучацца да іх і расійскія вайскоўцы. З імі будуць трэніравацца, дастаўляць боепрыпасы і вучыцца іх ужываць. Тэрміны трэніравання Мінабароны не агучыла. Пра з'яўленне ядравай зброі на тэрыторыі Беларусі на пачатку года паведаміла расійская Мінабароны. Аднак з апублікаваных відэа эксперты не здолелі дакладна пацвердзіць гэтую інфармацыю. Правяранне пачалося адразу пасля найбуйнейшых атакаў Украіны па Маскве, а таксама пасля таго, як украінскі прэзідэнт Владзімір Зеленскі заявіў пра наяўнасць інфармацыі, што Пуцін спрабуе угаварыць Лукашэнку пачаць баявыя дзеянні з тэрыторыі Беларусі. Да нашага эфіру далучыўся Александр Фрыдман, палітычны аналітык, з якім абмяркуем гэтую і не толькі гэтую тэму. Вітаем вас. Добрый вечер, вітаю. Добрый вечер. Вітаю. Скажите, пожалуйста, насколько реальна вероятность того, что Путин, используя свою возможность, может вторгнуться на территорию Беларуси? Добрый вечер.
Ну што ж, сапраўды раптоўна для ўсіх пачаліся вучэнні з выкарыстаннем ядравай зброі. Ці вы маеце здагадкі, чаму менавіта цяпер? Я выкажу гипотезу. Я бы связал бы их не столько с заявами Владимира Зеленского, хотя, конечно, украинский чинник и напруженная ситуация на межах, связанная с теми обвинуваченнями, которые выказывают Украины, и разные сценарии удела Беларуси в войне, конечно, это отыгрывает свою певную роль. Але хутчэй за ўсё это отказ на ту информацию, якая прогучала ў мінулым месяцы про супольныя польска-французскія планы вучэнняў, дзе будуць адпрацоўвацца, у тым ліку прапрацоўвацца, я не ведаю, які там дакладны тэрмін выкарыстоўваецца тэхнічна ў гэтым кантэксце. Так ці інакш, там гаворка ішла пра сцэнарый удзелу ў выкарыстанні ядернай зброі у выпадку адпаведнага супрацьстаяння супраць Расіі і Беларусі, супраць мэтаў на тэрыторыі Расіі, на тэрыторыі Беларусі. Ну, у польска-французскім выпадку гэта толькі было агучана, гэта планы такіх вучэнняў, пакуль такіх трэніровак не было, і ўсё гэта разглядалася як адказ на расійскую эскалацыю, канешне, перш за ўсё. Но так ці інакш, відавочна, што гэты сцэнар пачулі ў Маскве і ў Мінску, ну і мне падаецца, вырашылі на гэта адпаведным чынам адрэагаваць. Што насамрэч там будзе адбывацца падчас гэтых вучэнняў, хутчэй за ўсё мы не даведаемся, бо гэта сакрэтная інфармацыя. Ну, можа, будуць нейкія загадкі, атрымаюць заходнія спецслужбы нейкую інфармацыю, альбо украінскія спецслужбы. Але перш за ўсё я б разглядаў гэтае паведамленне Міністэрства абароны Беларусі як частку інфармацыйнай прапагандысцкай вайны. Спадар Александр, ну, добра, мы не ведаем, што там, як будзе дакладна, там таемныя ўсе гэтыя моманты, але мы ведаем дакладна, што калі паляціць з Беларусі, то ў адказ прыляціць, ну, таксама па Беларусі. Наколькі можна ацэньваць ввогуле сёння гэтую рызыку, наколькі яна імаверная і наколькі афіцыйны Менск разумее, што ну, Крэмль, па сутнасці, яму ўсаджвае ў спіну вось гэтага ядравага нажа. Я думаю, што Лукашенко разумее, што ў выпадку канфрантацыі і эскалацыі, калі, напрыклад, удары па нейкім па тэрыторыі заходняй краіны будуць нанесены з тэрыторыі Беларусі, будзе адказ менавіта по тэрыторыі Беларусі. Конечно, Лукашенко, я думаю, гэта разумее, ён гэтага не жадае. Я думаю, што ён увогуле не жадае актыўна ўдзельнічаць у гэтай вайне. Але тут пытанне, якія ў яго магчымасці. Конечно, ён можа прыводзіць нейкія аргументы, можа спрабаваць ну, нейкім чынам паўплываць на рашэнне Пуціна. Але ўрэшце рэшт канчатковыя рашэнні наконт ядзернай зброі і наконт рознага кшталту вучэнняў яны ж прымаюцца ў Маскве. Тыя вучэнні, якія зараз яны адбываюцца, я б назваў бы іх хутчэй расійскімі вучэннямі, які ў якасці, так мовіць, аператара праводзіць беларуская армія. Да і то мы не ведаем, у якой ступені іх праводзіць менавіта беларуская армія. А што тычыцца менавіта адказу па тэрыторыі Беларусі, магчымага адказу па тэрыторыі Беларусі з боку краінаў НАТО у выпадку агрэсіі з боку Расіі альбо з боку ядзернага удару з боку Расіі, дык гэтыя сцэнарыны, яны ж насамрэч не новыя. Калі мы трошки паглядзім у гісторыю, то яшчэ ў 80-е гады сярод краінаў НАТО існавалі гэтыя планы. І было дакладна вырашана, што калі, напрыклад, калі удары па тэрыторыі еўрапейскіх краінаў НАТО будуць наносіцца з савецкай зоны ўплыву, Чэхаславакія, ГДР, Польша і іншыя, усе дакладна ведалі, што стаяць за гэтымі ударамі будзе Савецкі Саюз. Але тыя сцэнарыі, якія на Захадзе адпрацоўваліся, яны менавіта былі, каб пакараць таго, што ёй тэрыторыі нанесены быў удар па тэрыторыі краінаў НАТО. У гэтым сэнсе, я думаю, сітуацыя грунтоўна не змянілася. І зараз, калі нешта такое жахлівае адбудзецца, і удар будзе з тэрыторыі Беларусі, адказ будзе менавіта па тэрыторыі Беларусі. Ужо жахліва ўжо тое, што мы разважаем на гэты конт. Але гэта адлюстроўвае сённяшнюю сітуацыю. Спадар Александр, сёння яшчэ ў часе размовы закранем мы вось тэму сяброўства паміж Трампам і Лукашэнкам, але калі вы загаварылі, таксама згадалі вось імаверны удар па адной з краінаў НАТО, то глядзіце, ЗША ж дагэтуль яшчэ не выйшлі з НАТО, як бы там хацелі, не хацелі, планавалі, не планавалі, але чальцом НАТО з'яўляюцца дагэтуль, то гэта азначае, што у тым ліку і ЗША будуць вымушаныя, не вымушаныя, але рэагаваць на гэты удар.
Ну, калі мы паглядзім гістарычна на сцэнарыі вось тых вучэнняў, якія праводзіліся, напрыклад, яшчэ напрыканцы 80-х гадоў, дык па сцэнарам гэтых заходніх вучэнняў заўсёды быў прэзідэнт Злучаных Штатаў, які ў выпадку агрэсіі Савецкага Саюза і ягоных паплечнікаў супраць краінаў Заходняй Еўропы прымаў у тым ліку і рашэнне пра выкарыстанне ядзернай зброі. Але гэта былі зусім іншыя часы, і гэта былі іншыя кіраўнікі на чале Злучаных Штатаў. Сёння трэба быць сапраўды таким вельмі я б сказаў бы так, вельмі пазітыўным чалавекам, каб сыходзіць з таго, што Злучаныя Штаты сапраўды ў гэтым выпадку, менавіта сённяшняе амерыканскае кіраўніцтва будзе настолькі на баку Еўропы. Так што я бы вельмі стрымана да такіх поглядаў бы ставіўся. Канешне, па-ранейшаму Злучаныя Штаты знаходзяцца ў НАТО і пакуль з НАТО выходзіць не збіраюцца, але той жа артыкул 5 статута НАТО, ён дазваляе членам НАТО рэагаваць па-рознаму на агрэсію. Гэта можа быць і сапраўды ваенная дапамога, а гэта можа быць і толькі асуджэнне агрэсіі. Там жа магчымасці розныя. Гэта не аўтаматызм. У выпадку агрэсіі той жа Расіі супраць той ці іншай краіны НАТО, што амерыканцы адразу будуць гатовыя змагацца на баку гэтай краіны супраць Расійскай Федэрацыі, рызыкуючы ў тым ліку і ядзерную вайну. Так што аўтаматызму тут няма. Хацела б яшчэ вярнуцца да таго моманту, які вы закранулі ў папярэднім адказе наконт таго, што Лукашенко і сам не вельмі зацікаўлены і не вельмі хоча і ўдзельнічаць у вайне і, уласна, выкарыстоўваць ядравую зброю, вядома ж. Але ў 2022 годзе расійскія войскі ўварваліся на тэрыторыю Украіны з беларускай зямлі. Лукашенко сцвярджаў, што нібыта не ведаў, куды Пуцін будзе выводзіць сваіх вайскоўцаў. Ці можа Расія цяпер выкарыстаць ядравую зброю з тэрыторыі Беларусі, не папярэдзіўшы афіцыйны Менск. Пра гэта ў размове з нашым тэлеканалам мы таксама спыталі эксперта украінскага Івана Ступака. Давайте паслухаем ягоны адказ і вернемся да размовы. Представим себе, нанесен ядерный удар с территории Республики Беларусь, неважно по кому, по территории Украины, по Польше, по странам Балтии, в Балтийское море полетела ракета. Это автоматически снимает какие-либо ограничительные меры, например, с территории Украины, с украинского правительства. И тогда я придерживаюсь исключительно вот такой стратегии. Если бы я был на месте президента Зеленского, и вот произошло то, что произошло, я моментально, в ту же секунду, вызываю ваших белорусских доброохотников, которые воюют за Украину, полка Стуся-Калиновского, и говорю так: ребята, вы здесь больше не нужны. Вы нужны своей стране. Вот вам оружие столько, сколько сможете унести. Возвращайтесь через Киевскую область, через Вильчу, Александровку, что там, Мозырь. Давайте двигайтесь назад и давайте сносите этот режим. А мы поможем тем, что сможем. До конца дня мы уничтожим 2 НПЗ, которые есть у Беларуси, Мозырь и Новополоцк, просто в ноль. А вы будете двигаться по земле, зашли в одно село, захватили райотдел милиции, забрали оружие, раздали гражданам, пошли в второе село, пошли там в райцентр и так далее, и так далее. То есть я уверен, что для Российской Федерации этот сценарий очень невыгоден. Спадар Александр, наколькі абмаляваны нашим экспертам з Украины сцэнар выглядае рэалістычным, на вашу думку, улічваючы все-таки па розных падліках десяткі тысяч стаіць пад аўтаматам у Лукашэнкі, а колькасць добраахвотнікаў, хай і з баявым досведам, она все-таки меншая, нашмат меншая. Зараз адбываецца на тэрыторыі Расіі, якія ўдары там наносяцца Украінай, наколькі яны паспяховыя, яны робяцца ўсё больш і больш паспяховымі, і расійская супрацьпаветраная абарона з імі відавочна не спраўляецца. Узнікае пытанне, а што ў Лукашэнкі лепшая сітуацыя, калі сапраўды Украіна накіруе сваю энергію ў гэты бок, што тады адбудзецца? Тут я не бяруся, канешне, нешта прадказваць, але тое, што Украіна ў стане такім чынам нанесці велізарную шкоду Беларусі, гэта відавочна. І гэта тычыцца і інфраструктуры, гэта і тычыцца ўзгаданых НПЗ і іншай. Зразумела, гэта тыя сцэнарыі, які Лукашенко не жадае і які яму абсалютна не патрэбна. Што тычыцца там нейкага паўстання, зноў жа
Мне падаецца, гэта хутчэй спекуляцыямі. І адказаць на гэтае пытанне сур'ёзна, што можа быць у тым выпадку, калі там, не ведаю, перайдуць мяжу сапраўды добраахвотнікі і узброеныя, што будзе адбывацца на тэрыторыі Беларусі, пытанне адкрытае. Мы бачылі падобныя рэчы на тэрыторыі Расіі з расійскім добровольческім корпусам, з яго дзейнасцю на тэрыторыі Расіі. Но там нейкае паўстанне на тэрыторыі Расіі не было мэтай. Так што пытанні застаюцца адкрытымі. Я б хутчэй звярнуў бы ўвагу яшчэ на адзін вельмі момант небяспечны і вельмі дрэнны для Беларусі. Калі мы паглядзім, я ізноў вярнуся для гэтай гістарычнай перспектывы, вось тыя сцэнарыі, якія былі на Захадзе, у выпадку, калі што, адказаць Расіі ядерным чынам. То бок, напрыканцы 80-х гадоў было вырашана, што калі будуць адказваць, дык будуць адказваць пераважна па тэрыторыі краінаў-сатэлітаў. Ну, па-першае, бо з іх тэрыторыі наносіліся ўдары паводле гэтых сцэнараў, але не толькі. Бо калі ўдар наносіцца па сатэліту, гэта яшчэ і магчымасць пазбегнуць самай радыкальнай эскалацыі. То бок, вось вы ударылі, не ведаю, там па тэрыторыі Федэратыўнай Рэспублікі Германії альбо па тэрыторыі Італіі, мы адказалі ў 80-е гады ударам па тэрыторыі ГДР альбо па тэрыторыі Чэхаславакіі. Ну і зараз у нас ёсць магчымасць, мы можам спыніцца і паспрабаваць усё ж такі вырашыць гэта ўсё больш-менш мірна, альбо, і гэты шанец у нас яшчэ прамежкавы ёсць, але калі ўжо удар нанесены па тэрыторыі там самога Савецкага Саюзу, альбо ў гэтым сённяшнім выпадку па тэрыторыі Расіі, то ўжо магчымасці для дээскалацыі няма. І вось Беларусь можа быць менавіта гэтым прамежкавым крокам, калі удар расійскі будзе нанесены менавіта з тэрыторыі Беларусі, гэта значыць, што ў адказ будзе удар хутчэй за ўсё з боку заходняга па тэрыторыі Беларусі, і вось абмяняліся ударамі, і ў гэты момант яшчэ Расія і заходнія краіны могуць паспрабаваць нейкім чынам дамовіцца. І вось калі мы такія сцэнарыі разглядаем у кантэксце ядзернай зброі, то тут разважанне Лукашэнкі пра тое, што ядзерная зброя павышае бяспеку Беларусі ў сённяшніх умовах, яны выглядаюць недарэчна. Наадварот, тое, што ў Беларусі знаходзіцца гэтая ядерная зброя, тое, што гэтая ядерная зброя можа быць прыменена з тэрыторыі Беларусі, гэта павышае верагоднасць, што Беларусь можа самым непасрэдным і самым жахлівым чынам быць уцягнута ў вялікую вайну, калі яна адбудзецца. Но будзем спадзявацца, што ніякіх вялікіх войнаў не будзе. Вядома ж, будзем спадзявацца, улічваючы тое, што пры кожным з сцэнароў гэта аніяк не выгодна Беларусі. Беларусь гэткай разменнай манетай становіцца, але наколькі гэта выгодна самой Расіі, таму што тут гучаць нават супрацьлеглыя меркаванні. З аднаго боку, гэта выгадна Расіі можа быць, таму што гэта адцягне пэўную частку украінскіх сілаў на новы паўночны фронт. З іншага боку, гэта не зусім выгадна, улічваючы, што Беларусь знаходзіцца гэткім вельмі блізкім да фронту тылавым гэтым участкам для Расіі, дзе можна бяспечна лекавацца, запраўляцца, дзе можна круціць усе гэтыя станкі, прыборы, шасі, снарады збіраць, ракеты і так далей, адпраўляць. Бомбы не ляцяць у адрозненне ад расійскіх заводаў, таму, в прынцыпе, выгадна мець пад рукою блізка ад фронту лагістычна вось гэткую тэрыторыю, па якой не бомбяць украінцы. То што тут пераважае, выгада альбо нявыгада, на вашу думку, для Расіі? Я пакажуся з вашымі разважаннямі, калі разглядаць стратэгічна і калі глядзець на перспектыву, то Расіі ўцягванне Беларусі ў сённяшніх умовах асабліва невыгадна. Па-першае, незразумела, што гэта дасць. Незразумела абсалютна якасць беларускай арміі. Што будзе з беларускай арміяй, калі сапраўды беларускія вайскоўцы будуць уцягнуты? Што будзе адбывацца ў самой Беларусі, калі па тэрыторыі Беларусі пачнуць наносіць удары і Беларусь будзе ўцягнута ў вайну? Наколькі стабільным будзе рэжым Лукашэнкі у гэтых умовах? Гэта ўсё адкрытыя пытанні. І
рызыка безумоўна прысутнічае і выгода незразумелая. Калі нейкіх поспехаў з дапамогай беларускіх вайскоўцаў не будзе, дык гэта толькі крок у адваротным, недарэчным, дрэнным для России накірунку. То бок, калі разважаць стратэгічна, калі глядзець на перспектыву, рабіць гэта сэнсу вялікага няма. І майго пункта гледжання гэта і прычына, чаму Беларусь пакуль актыўна ў гэтай вайне не задзейнічана. Калі ж усё ж таки улічыць іншы фактор пагаршэння агульнай сітуацыі для России. Першае, жаданне Путина працягваць гэтую вайну. Другое, эканамічныя праблемы, якія прысутнічаюць. Праблемы военнага характару, якія прысутнічаюць. Праблемы з новымі вайскоўцамі, якіх здабываць России ўсё больш і больш цяжка. Ёсць інфармацыя, напрыклад, аналітыкаў, розных аналітыкаў пра тое, што Россия кожны месяц страчвае больш людзей, чым здольная ўзяць. Так што калі ў гэтым кантэксце паглядзець, калі гаворка не ідзе пра нейкія стратэгічныя мэты і гаворка не ідзе пра будучыню, а зараз нейкім чынам трэба выправіць сітуацыю, якая для России не аптымальная, назовем гэта так. І калі ты ўжо не думаеш пра тое, што можа быць у будучыні, і хапаешся за ўсё, што ёсць, так бы мовіць, под рукой, у такіх умовах, чаму ж, уласна кажучы, не кінуць, калі Путін, напрыклад, упэўнены, што гэта апошні бой і што магчымасць сапраўды дасягнуць максімальных мэтаў у вайне з Украінай яна прысутнічае. Чаму такой сітуацыі не спрабаваць все ж таки выкарыстаць беларускі рэсурс? Я б сказаў так, пакуль гэтая вайна працягваецца, пакуль Путин не адмаўляецца ад сваіх максімалісцкіх мэтаў, пагроза таго, што Беларусь у той ці іншай ступені, у той ці іншы момант больш актыўна будзе ўцягнута ў гэтую вайну, яна, на жаль, прысутнічае і будзе прысутнічаць. Да размоваў пра ўцягванне Беларусі ў вайну рэагуюць на гэта таксама і беларуская прапаганда, і звяртаю ўвагу перадусім на заявы Владзіміра Зеленскага на гэты конт, тлумачачы так, што, маўляў, цяпер Злучаныя Штаты трэба выкарыстаць гэты момант, каб вярнуць Злучаныя Штаты да антыбеларускай павесткі, магчыма. Гучалі такія думкі пра тое, што Украіна залежная ад Вашынгтону або, напрыклад, Вашынгтону патрэбныя такія наратывы і такія заявы, каб падвысіць стаўкі да перамоваў. Гучала шмат заяваў, але на вашу думку, наколькі сапраўды цяпер Кіеў залежны ад Вашынгтона і ці сапраўды это патрэбна Украіне? Мне падаецца, што заявы беларускай дзяржаўнай прапаганды яны недарэчныя. Киев уже шмат разоў продэманстраваў сваю самастойнасць. Конечно, і Злучаныя Штаты, і Еўропа гэта партнёры, але гэта партнёрства не выглядае так, як лукашэнкаўцы гэта прадстаўляюць. З іх пункту гледжання партнёрства гэта абсалютная залежнасць. Яны просто займаюцца праекцыяй сваіх уласных стасункаў з Расіяй, яны робяць праекцыю на стасункі Злучаных Штатаў, Еўропы з Украінай. Украіна насамрэч для еўрапейцаў і для амерыканцаў досыць цяжкі партнёр. Гэта партнёр, які сапраўды прыслухоўваецца, але робіць так, як сам лічыць патрэбным. Што тычыцца сувязяў са Злучанымі Штатамі і ўвогуле ў кантэксце Беларусі, калі паглядзець вось на пачатак выбудовы стасункаў паміж Мінскам і Вашынгтонам, мне падаецца, асноўнай мэтай амерыканцаў, яны гэта асабліва не хавалі, было выкарыстаць Лукашэнку у якасці свайго шталту пасярэдніка, альбо канала сувязі з Масквой, альбо патэнцыйна такой фактор, які можа быць выкарыстаны ў кантэксце замірэння сканчэння вайны ва Ўкраіне. Мы бачым, што нейкіх падвіжак, нейкіх поспехаў на гэтым напрамку няма, і амерыканцы самі паступова страчваюць цікавасць да міру ва Ўкраіне, не толькі не для міру, а да гэтага працэсу, да гэтых перамоваў, бо вынікаў-то, уласна кажучы, няма. Зараз мне падаецца, што ў стасунках паміж Мінскам і Вашынгтонам украінская кампанента адышла хутчэй на другі план. Зараз ідзе гаворка пра двухстароннія стасункі, і пра пэўныя рэсурсы і выкапні і іншыя цікавыя рэчы, якія ў Беларусі ёсць і якія для Злучаных Штатаў сапраўды цікавы ў эканамічным сэнсе. Так што гэта украінская гісторыя, якую прычапляюць беларускія дзяржаўныя прапагандысты, мне падаецца штучнай.
гэта штучна і памылкова з іх боку, ну з другога пункта гледжання гэта іх светапогляд. Давайте звернем увагу яшчэ на адзін факт. Дрон, які упаў у Літве надоечы, быў з выбухоўкаю, цяпер гэта стала вядома. Пры гэта паведамілі мясцовыя спецслужбы. Пастанавілі нейтралізаваць снарад на месцы праз небяспеку пры перавозе жыхароў суседняй сядзібы, што за 300 метраў ад месца падзення адсялілі на час правядзення працаў. Ну и про знаходку у поле поблизу паселішча ва Ўцінскім раёне абломкаў беспілотніка паведамілі мясцовыя жыхары ўвечары ў нядзелю. Інфармацыю пацвердзілі улады. Прыналежнасць дрона, а таксама адкуль ён мог прыляцець, пакуль што невядомыя. Інцыдэнт здарыўся за 55 кіламетраў ад тэрыторыі Беларусі і за 40 кіламетраў ад латвійскай мяжы. Напярэдадні дрон залятаў у паветраную прастору суседняй Латвіі. Паводле інфармацыі вайскоўцаў, ён зайшоў з тэрыторыі Беларусі, праз некаторы час вылецеў у Расію. У некалькіх раёнах абвяшчалі дронавую трывогу, падымалі знішчальнікі НАТО. У той час Украіна здзяйсняла масавую атаку па расійскай тэрыторыі. Вось пастаюць пытанні, калі ж гэта ўсё ж такі украінскі дрон, які, магчыма, збіўся з курсу і праляцеў праз тэрыторыю Беларусі ў суседнюю Літву, то не адзіны выпадак, калі расійскія дроны збіваліся з курсу і праляталі праз тэрыторыю Беларусі. Чаму Лукашенка, чаму Беларусь не збіваюць дроны, а не украінскія, а не расійскія? Няма такіх тэхнічных магчымасцяў, ці ўсё ж такі это жаданне быць пакуль што ў баку ад таго, што адбываецца, каб не прымаць нічога боку відавочна? Ну, мне падаецца, што ўсё ж такі гэта перш за ўсё тэхнічныя магчымасці, бо мы ж ведалі, калі падыходзіць да вашага пытання эмпірычна і паглядзець вось вопытна, паглядзець, што было, колькі было гэтых выпадкаў, калі беларускі бок гэтыя дроны збіваў, што расійскія дроны, што украінскія дроны. Ну, калі ў тых выпадках атрымлівалася, а зараз не атрымліваецца, ну, дык узнікаюць пытанні, напэўна, гэта іншая якасць дронаў. Думаю, што з палітычнага пункта гледжання пазіцыя Лукашенка не змянілася. Якраз такі і збіваць расійскія дроны і украінскія дроны для яго гэта прыклад самастойнасці. А што тычыцца расійскіх дронаў, думаю, што гэта ўсё з Пуцінам у яго абмеркавана і яму гэта дазволена рабіць. Для Расіі гэта праблема не з'яўляецца. Гаспадар Александр, ну звяртаю увагу на сябе яшчэ вось гэты момант, што в прынцыпе бліжэй да Латвіі упаў гэты беспілотнік, а мы ведаем, што ў небе Латвіі якраз расійскія дроны дастаткова частыя госці, увесь час там летаюць. Таксама ведаем пра вось гэты апошнія правакацыі з абвяшчэннем Нарвенскай рэспублікі народнай, наколькі расійская пагроза у еўразвязе стаіць на нейкім высокім узроўні, успрымаецца як рэальная, наколькі пра яе гавораць, наколькі, магчыма, да яе рыхтуюцца, таму што, ну, гавораць з расійскага боку шмат у той бок. Ёсць розныя ўзроўні і ў грамадстве, і ў палітыцы. Калі паглядзець на палітычны ўзровень, на выказванні еўрапейскіх палітыкаў і брусельскіх палітыкаў і ў розных дзяржавах, у тым ліку і ў заходнееўрапейскіх дзяржавах, то ёсць разуменне, яны гэта падкрэсліваюць, што пагроза сапраўды абсалютна рэальная. Гэта так выказваюцца і французскія палітыкі, так выказваюцца нямецкія палітыкі. Я ўжо не кажу пра цэнтральную Еўропу і ўсходнюю Еўропу. Чым бліжэй да мяжы з Расіяй і бліжэй да мяжы з Беларусю, тым большае разуменне таго, што пагроза абсалютна рэальная. Калі паглядзець на грамадства, то, канешне, ёсць рознае ўспрыманне. Там, напрыклад, у Польшы і ў краінах Балты, якія знаходзяцца куды бліжэй да гэтай вайны і да мяжы з Расіяй з аднаго боку, і, напрыклад, у заходняй і ў паўднёвай Еўропе. Гэта больш далёка, і там уся гэтая украінская гісторыя, усе гэтыя пагрозы, яны ў грамадстве іграюць куды меншую ролю і ўспрымаюцца як нешта далёкае і малаверагоднае. Так што тут сапраўды ёсць сур'ёзная розніца. Я б не сказаў, што ў еўрапейскім грамадстве пануе разуменне сітуацыі. Ёсць наадварот такая тэндэнцыя паспрабаваць гэта вынесці за дужкі, бо тэма вельмі
непрыемная, тэма цяжкая, альбо калі ты пачынаеш разважаць пра перспектывы, пра пагрозы, якія ёсць, і шмат хто проста не жадае гэтай тэмай займацца і імкнецца існаваць далей без усякіх такіх непрыемных тэмаў, тым больш, што непрыемных тэмаў у жыцці у еўрапейцаў на сённяшні момант хапае. Давайте звернемся яшчэ да адной тэмы. Лукашенко сёння сустрэўся з губернатарам Свердловскай вобласці і прапанаваў подставить, так сказать, плечо у поставках нафтопродуктов для России. Пропоную послушать и вернемся до нашей размовы. Сегодня бешенства хватает со стороны наших противников, которые приводят в ненормальное состояние нефтеперерабатывающие предприятия. Мы имеем 2 модернизированных завода. Посол это хорошо знает. И подставляем свое плечо в любое время, как-то нужно, если в этом плане нужна помощь, поддержка вашему региону, вы послу скажите, Борис Вячеславович нас проинформирует, будем стараться вам помочь, так как помогаем сегодня всей России. Ну, вось унутраны рынок России ў гэтай галіне рэгулюецца субсідыямі, і Беларусі не зусім выгодна пастаўляць туды нафтапрадукты, мы перадусім працуем на экспарт. Чаму Лукашенко прыходзіць з такімі прапановамі? Ці гэта спроба таксама нешта выгандліваць прадмет нейкага палітычнага гандлю з ягонага боку? І ці патрэбна Расіі такое? Я думаю, што ён выказвае такія прапановы і імкнецца паказаць гэта як свой уласны крок, таму што ён ведае, што Расія так ці інакш да яго звернецца з гэтай прапановай, і калі будзе патрэбна і сказаць не, ён проста не зможа. Ён па-ранейшаму не ў той сітуацыі, не ў тым стане, каб сказаць не на патрабаванні Расіі, тым больш, калі гэта патрабаванні маюць эканамічны характар, улічваючы ўсю тую эканамічную падтрымку, якую ён атрымлівае з боку Расіі. То бок, альбо ён чакае таго, што з Расіі яго папросяць гэта зрабіць, альбо ўжо папрасілі. Ужо папрасілі, ён ведае, што ён гэта зробіць, бо іншай магчымасці няма. Я не думаю, што калі гаворка ідзе пра стратэгічна важныя, прынцыповыя для Расіі рэчы, а энерганосьбіты менавіта такая гісторыя, што тут у Лукашэнкі ёсць пэўнае поле для манёвра. То бок, калі Пуцін скажа, нам патрэбны твае нафтапрадукты, гэта не тая сітуацыя, калі Лукашенко, як мне падаецца, можа сказаць Пуціну, ну выбачайце, Владимир Владимирович, не, мы не будзем гэта рабіць, бо мы у вас не заробім столькі, сколькі мы маглі б зарабіць у іншым кантэксце. Гэта не той аргумент, да якога Расія прыслухоўваецца. Калі патрэбна нафта, калі патрэбна прадукцыя з беларускіх НПЗ, ну, яны і атрымаюць. Дзякую вялікі за гэты адказ, і варта таксама адзначыць, што ў Беларусь прыязджаў духоўны дарадца Трампа Фрэнклін Грэям. Ён даў інтэрв'ю дзяржаўнаму першаму інфармацыйнаму тэлеканалу, і давайце паслухаем, што ён сказаў пра Александра Лукашенко, і падсумуем агулам ягоны візіт у Беларусь. Он мне очень понравился. Он сильно напоминает мне нашего президента Трампа. Я нахожу его прямым человеком. Я считаю, что он честен в своих суждениях и не боится быть откровенным. Он мне очень понравился. Я верю, что он может стать другом президенту Трампу. И я хотел бы, чтобы они когда-нибудь встретились. Я думаю, важно, чтобы мы встречались друг с другом. Нам нужно работать вместе, чтобы пытаться решать проблемы. А президент Трамп любит решать проблемы. Я думаю, что ваш президент Лукашенко тоже хочет. Я верю, что он тоже хочет решать проблемы. Спадар Александр, ну, гэтае адчуванне, што ў еўразвядзе на самых верхах уважліва глядзелі гэта інтэрв'ю, увогуле сачылі за гэтым візітам, таму што прагучала сёння заява пра тое, што Кітай, Расія і ЗША хочуць смерці еўразвязу, вельмі не любяць яго. Ну і гледзячы, як тут вось аблізваюць адзін аднога, ну цяжка зрабіць нейкія іншыя высновы, але на вашу думку, што гэта ўвогуле ўсё было?
З пункту гледжання мэтаў амерыканскіх евангелістаў, якіх прадстаўляе ГРЭМ, ну абсалютна лагічны крок. Ёсць магчымасці для працы. Беларускі бок дазваляе ім працаваць. Ну а чаму не скарыстацца гэтай магчымасцяй? Той жа ГРЭМ перад сваім візітам і перад пачаткам гэтага фэста на Чыжоўка-арэне ён жа падкрэсліваў, калі заклікаў людзей збірацца, што гэта можа быць такая магчымасць, якой бліжэйшым часам і не будзе. Трэба скарыстацца гэтым шанцам, каб распаўсюджваць і далей свой светапогляд, свае рэлігійныя погляды. Так што гэта галоўнае, канешне, для ГРЭМа. Іншае, што беларускі бок імкнецца выкарыстаць ГРЭМа як такі дадатковы канал сувязі са Злучанымі Штатамі, з прэзідэнтам Трампам. У гэтым таксама ёсць логіка. Я б не перабольшваў уплыў ГРЭМа, ну калі ГРЭМ там у нейкі момант прыязна выкажацца пра Лукашэнку у прысутнасці Трампа, ну гэта прынамсі Лукашэнку не пашкодзіць, наадварот. Важны момант, як мне падалося, і ён не толькі сімвалічны, была гэтая малітва за Трампа. Тут усё зразумела за Лукашэнку, ну такія правілы гульні, у Беларусі інакш нельга было рабіць, но гэта была яшчэ і малітва за Пуціна. Ну так, можна патлумачыць, да, там былі вернікі, якія прыехалі на гэты фэст з Расіі, але мне падаецца, што гэта ўсё ж такі большае. Гэтая малітва за Пуціна, якая адбывалася, якая прайшла у Беларусі. Тым самым ГРЭМ прадэманстраваў сваё стаўленне да Беларусі, як ён успрымае Беларусь. Ну цяжка сябе проста ўявіць, калі б там ён выступаў у нейкай іншай краіне і дазволіў бы там нейкую малітву за прэзідэнта трэцяй краіны. Гэта выглядала б абсалютна недарэчна. Ну, ён разглядае Беларусь відавочна як частку Расіі, альбо тую тэрыторыю, якая знаходзіцца пад кантролем Расіі. Ну вось таму і была у тым ліку гэтая малітва за Пуціна. Гэты момант, ён мне падаецца вельмі важны, бо ён адлюстроўвае шмат у чым погляд сённяшняй амерыканскай адміністрацыі на Беларусь. Спадар Александр, ну а беларусы разглядаюць і ГРЭМа, і вось усе гэтыя лабызанні таксама адпаведна. Паводле нашага пытання 71% галасоў аддалі людзі вось за адказ на пытанне, што гэта было, вось гэта малітва за Лукашэнку і Пуціна. Гэта ганьба. І на гэтым мы дазволім сабе скончыць нашу сённяшнюю размову. Дзякуй вялікі вам. Я нагадаю Дзякуй вялікі нашым гледачам. Александр Фридман, палітычны аналітык, быў з намі на відэасувязі. І час на нашу сталую рубрыку «Жыццё рэгіёнаў», якую мы робім супольна з выданнем БГ Медыа. У новым навучальным годзе ў Віцебску закрыюць адразу 2 дзіцячыя садкі. Мясцовыя навінавыя паблікі ў соцсетках напісалі, што будынкі установаў нумар 5 і 10 спачатку паставілі на рамонт, але пазней высветлілася, што ніхто рамантаваць іх не будзе. Ну і на навіну адрэагавала газета «Відзьбічы». Там паведамілі, што запланаванае аб'яднанне малакамплектных установаў дашкольнай адукацыі, маўляў, месцяцца яны ў старой жылой забудове, дзе мала маладых сем'яў. Агулам рэарганізацыя закране 7 садкоў, але абяцаюць пабудаваць новыя садкі ў новых мікрараёнах. У каментарах віцебчукі падзяліліся. Пакуль адныя згаджаюцца з тым, што немэтазгодна утрымаць цэлы будынак для 10 дзяцей, іншыя скардзяцца, што новыя будуюць не так хутка, як трэба. Ну і ў тых мікрараёнах, куды быццам перанакіроўваюць сродкі, сітуацыя складаная. Адметна, што пра сваю хлусню, пра рамонт садкоў чыноўнікі пастанавілі папросту не ўзгадваць. У адным з гарадскіх паблікаў Воршы мясцовы жыхар паскардзіўся, што ягоны сын-падлетак пакутаваў ад зубнога болю, але экстранную стаматалагічную дапамогу ў выходныя яму нідзе не надалі. Ну і мужчына падрабязна апісаў прыгоды. Паводле ягоных словаў, усе стаматалогіі былі зачыненыя. На адной з іх была шыльдачка, што ў выпадку вострага болю звяртацца ў першую больніцу. Але і там мужчыне адмовілі ў лекаванні і параілі паіць дзіця бязболам і паласкаць рот да панядзелка. Але і гэтыя сродкі не дапамаглі. На пост адрэагавала мясцовая раёнка. Там правялі адрасы, куды можна звяртацца ў выходныя. Цікава, што там былі тыя самыя установы, якія аб'ездзіў мужчына. Быццам бы там заўсёды ёсць дзяжурны лекар для такіх выпадкаў. Чаму падлетку адмовілі, газета пастанавіла не разбірацца.
У каментары прыйшлі жыхары гораду, якія зняпраўдзілі інфармацыю газеты. Людзі масава пішуць, што ў больніцы няма ніякага лекара, і там усіх адпраўляюць дадому. Газета пакуль што не адрэагавала. 16 траўня на пляцоўцы каля Бабруйскай арэны прайшло даволі дзіўная падзея. Там адкрылі сезон аўтагучання ў Беларусі. Больш за 100 удзельнікаў з розных рэгіёнаў краіны і нават з Расіі прыехалі паказаць, на што здольныя іхныя машыны і акустыка. На паркоўцы стаялі самыя розныя аўтамабілі. Ад старых капеек да масіўных пазадарожнікаў. У багажніках і дзвярах дзясяткі дынамікаў, узмацняльнікі, сабвуферы. Давайте поглядим, як это выглядало и гучало. В принципе, ребята занимаются музыкой, кто что устанавливает себе, как это все устроено, чтобы в дальнейшем установить это себе. Было сапраўды гучна, вось толькі радасць ад гэтага падзялялі далёка не ўсе. Шум, паводле словаў мясцовых жыхароў, было чуваць далёка за межамі пляцоўкі. Пра што людзі пісалі ў каментарах? А яшчэ скардзіліся, што ніхто не папярэдзіў, што ў выходны давядзецца цярпець ад гэтага шуму. Іншыя і на агулу знялі і фінансавае пытанне. Гучала крытыка на адрас гарадскіх уладаў. Звычайна грошай няма, але на святы яны чамусьці знаходзяцца. Людзі пытаюцца, за чый кошт праводзіцца гэткая маштабная падзея і наколькі яна на агул неабходная гораду. Ну што ж, час праляцеў хутка, і на гэтым ставім кропку студыі Белсат. Ну і для вас працавала чароўная Юлія Лабанова і я, Валера Руселік. Хацеў перабіць, але ну і няхай. Дзякуй, спадарства, і вам, чароўны нашыя гледачы і глядачкі. Заставайцеся з Белсатам. Да новых сустрэч.